Так здарылася, так супала, што гэтым тыднем фокус грамадскай цікавасці быў скіраваны да трох асобаў, вялікіх асобаў, знакавых асобаў беларускага дэмакратычнага руху. Памёр Александр Міленкевіч, знакавая фігура беларускага вызвольнага руху. Мікола Статкевіч адсвяткаваў 70-гадовы юбілей. Віктор Бабарыка даў радыё «Свабода» важнае інтэрв'ю, дзе паразважаў пра сваё месца ў беларускім дэмакратычным вызвольным руху. Гэта розныя фігуры з розным бэкграўндам, з розным вобразам. Іх аб'ядноўвае хіба тое, што яны аказаліся незапатрабаванымі ў тым, каб сапраўды стаць сапраўднымі палітыкамі Беларусі. Бо палітыка апошнія 30 гадоў была ліквідавана з Беларусі, ці дакладней казаць, манапалізавана адным чалавекам. А калі няма палітыкі, то і няма сапраўдных палітыкаў. І гэта драма не толькі гэтых людзей, гэта драма цэлага пакалення, нават большым аднаго пакалення, таленавітых, амбіцыйных людзей, якія маглі б паслужыць бацькаўшчыне, але былі незапатрабаванымі. Фактычна, з-за панавання рэжыму Лукашэнкі Беларусь страціла сваю палітычную эліту. У чым іх адметнасць і знакавасць? І ці можна ставіць у адзін шэраг Міленкевіча, Статкевіча і Бабарыку? Пачну з другога. Ведаеце, шэрагі могуць быць любыя. Па знакавасці, па важнасці, па ўплывовасці. Я зараз трошкі пра іншае. Пра менавіта асаблівасць тых вобразаў, якія ажыццяўлялі, якія адлюстроўвалі гэтыя людзі. Александр Міленкевіч – гэта вобраз беларускай памяркоўнасці, беларускай талерантнасці, паступовасці ў пераменах, нерэвалюцыйнасці. Самае цікавае, што менавіта вось чалавек з такім вобразам стаў сімвалам пераменаў у 2005-2006 годзе, калі ён стаў адзіным кандыдатам у прэзідэнты ад дэмакратычных сілаў. Увогуле, гэта была ў пэўным сэнсе унікальная сітуацыя. Калі казаць пра стварэнне вялікіх кааліцый у гісторыі дэмакратычнай Беларусі, то мы можам сказаць пра два эпізоды ў гэтай гісторыі. Адзін эпізод гэта звязаны з Міленкевічем 2005-2006 год, калі апазіцыя аб'ядналася і пайшла на прэзідэнцкія выбары з адзіным кандыдатам Александром Міленкевічем. І падзеі 2020 года, калі таксама была створана вялікая кааліцыя вельмі розных разнашорстных палітычных сілаў, якія аб'ядналіся пад адным лозунгам «Ён павінен сысці». Так вось, вяртаючыся да Міленкевіча, сапраўды гэта была вельмі важная спроба дэмакратычнага прарыву, спроба беларускага майдану ва ўмовах вельмі неспрыяльных у тым плане, што якраз пачатак сярэдзіна 2000-х Александр Лукашенко меў найбольшую падтрымку, найбольшы рэйтынг, можа, за ўсю гісторыю свайго кіравання. Гэты момант быў неспрыяльны для дэмакратычных сілаў. Тым не менш, гэтая кампанія прэзідэнцкіх выбараў 2006 году завяршылася намётавым мястэчкам у цэнтры сталіцы, і гэта прыцягнула велізарную увагу і беларускай грамадскасці, і замежнай грамадскасці. Гэта быў выбух, гэта быў стрэс для існай палітычнай сістэмы. Яна наша, гэта беларуская земля. І мы былі гэтую ноч тут, і мы пачалі барацьбу сапраўдную за свабоду, за праўду, за справядлівасць. І яшчэ адзін важны момант. Менавіта тады, у гэтыя гады, Александр Міленкевіч паехаў у Еўропу, і Еўропа ведала
беларускую дэмакратыю, беларускую апазіцыю менавіта з вобразам, з тварам Александра Меленкевіча. Ніколі да таго і шмат гадоў пасля таго у Еўропе беларускіх апозіцыянераў не прымалі на такім высокім, нават вышэйшым узроўні, як падчас гэтай прэзідэнцкай кампаніі, на чале якой стаяў Меленкевіч. Вечная светлая памяць гэтаму чалавеку. Мікола Статкевіч – культавая фігура беларускай апазіцыі, беларускай дэмакратыі, чалавек, якога ўжо называюць ці беларускім Нельсонам Мандэлай, ці беларускім графам Монте-Крыста, які прасядзеў за кратамі больш 12 гадоў, якога 3 разы Amnesty International называла вязням сумлення. Гэта зусім іншы вобраз, некая супрацьлегласць можа Меленкевічу. Гэта чалавек, які мае вобраз вулічнага барыкаднага барацьбіта. Справа ў тым, што якраз палітычнае сталенне Статкевіча прыйшлося на перыяд гістарычны, калі прыйшоў да ўлады Александр Лукашенко, у Беларусі знікла дэмакратыя, зніклі нармальныя дэмакратычныя выбары, знікла парламенцкая барацьба, і, значыць, знікла запатрабаванне на палітыкаў парламенцкага тыпу. І наадварот, з'явіўся запыт на палітыкаў вулічнай барацьбы, бо практычна палітычная барацьба пасля 96-го году перамясцілася на вуліцу. І менавіта Мікола Статкевіч стаў сімвалам гэтай вулічнай барацьбы. Менавіта з ім звязаны асноўныя перыяды, асноўныя этапы, асноўныя эпізоды вулічных кампаній, вулічных пратэстаў беларускай плошчы. Шмат разоў Мікола выводзіў людзей на вуліцы і менавіта за гэта пацярпеў, менавіта у ім Лукашенко убачыў галоўнага праціўніка, галоўнага ворага. І менавіта па гэтай прычыне ён больш 12 гадоў быў за кратамі. Стране нужен новый президент. Время этого ушло. Злазь с даху, не псуй гонту. Верни, что украл. Верни нам выборы. Можна меркаваць, што калі б у 2020 годзе у момант масавых пратэстаў Мікола Статкевіч быў на свабодзе, то лёс Беларусі пайшоў бы ў зусім іншым кірунку. Лукашенко добра гэта разумеў, і таму задоўга да пачатку масавых пратэстаў нейтралізаваў і Міколу Статкевіча, і іншых людзей, якія б маглі б узначаліць вулічны пратэст. Там Павел Северынец, там Сергей Ціхановскі, іншыя лідары. І Мікола Статкевіч не скарыўся, ён адмовіўся выехаць за мяжу, калі быў вызвалены, выбраў зноў вярнуцца ў вязніцу, выйшаў з вязніцы не вельмі здаровым чалавекам, тым не менш ён захоўвае сваю харызму, і калі лёс, Бог дасць яму здароўя, то, магчыма, мы яшчэ убачым гэтага чалавека, і менавіта ў гэтым плане мы можам казаць, што яшчэ не вечар. Віктор Бабарыка гэтым тыднем даў інтэрв'ю радыё «Свабода», дзе даволі выразна паразважаў пра тое, якую ён бачыць ролю сябе у цяперашнім грамадска-палітычным жыцці і Беларусі, і белорусской эмиграции. И как и в 2020 году я понял, что я никому не нужен. Вы жартуете? В 2020 году вы выиграли президентские выборы. Стоп. Я говорил в 2020 году, когда выдвигался, что я никому не нужен был из тех действующих партий и лидеров, которые существовали на тот момент. Зразумела, потому что вы конкурент галоўны, так вы можете сами створить силу. Замечательно. Так то же самая история наблюдается и сейчас. То есть я не нужен действующим игрокам
Ни в каком качестве. Даволі крытычна ацаніў дзейнасць цэнтраў беларускай апазіцыі, адзначыўшы, што гэта тыповая эмігранцкая палітыка, якая мала цікава людзям, якія засталіся ў Беларусі, і трэба нешта рабіць такое, што магло б зацікавіць людзей у самой Беларусі. У прынцыпе, логіка правільная, логіка рацыянальная. Аднак тут ёсць пэўныя праблемы. Сапраўды, Віктор Бабарыка гэта палітык, які таксама моцна адрозніваецца і ад Міленкевіча, і Статкевіча. Калі Міленкевіч і Статкевіч арыентаваліся на традыцыйны апазіцыйны электарат, то Віктор Бабарыка абапіраўся ў 20-м годзе на зусім новы электарат, які дасюль у палітыцы не ўдзельнічаў, які, можна сказаць, быў проста абывацелем. Вось да гэтага абывацеля і апеляваў Бабарыка і спрабуе апеляваць і сёння. То бок ён спрабуе змадэляваць 2020 год, спрабуе ў пэўным сэнсе вярнуцца ў той 2020 год і паспрабаваць дагуляць да канца тую гульню, якую ён не змог дагуляць, яму перашкодзілі дагуляць у 2020 годзе. Але справа не толькі ў тым, што ў адну рэку нельга ўвайсці двойчы. Тут праблема ў тым, што сёння мы нават на далёкім даляглядзе не бачым некай электаральнай кампаніі. Таму спрабаваць захаваць за сабой тую электаральную базу, якая была ў 2020 годзе ва ўмовах адсутнасці электаральных працэсаў, гэта, скажам, задача зорачкай. Увогуле паспрабаваць згуляць роля трэцяй сілы у сённяшняй палітычнай барацьбе у сітуацыі такой двухполюснай, біпалярнай, калі ёсць толькі дзве сілы – рэжым Лукашенка і апазіцыя. Спроба гуляць у трэцюю сілу шмат разоў ладзілася, рабілася іншымі палітыкамі, але нічога з гэтага не атрымалася. Вось гэта двухполюсная біпалярная сістэма, яна выпіхвае любога палітыка на адзін з палюсоў. То бок ты альбо гуляеш за ўладу, альбо гуляеш за апазіцыю, альбо увогуле аказваешся ў афсайдзе па-за гульнёй. Такая жорсткая сённяшняя палітычная дылема у Беларусі. Але калі Віктор Бабарыка хоча паспрабаваць некую іншую гульню, што называецца «сцяг у рукі».